Продолжайте. Вітаю вас, паважаныя слухачы і гледачы гэтага стрыму. Мы на Еўрарадыё, я Марыя Вайтовіч. А ў нас у гасцях палітычны аглядальнік Артём Шрайбман. Вітаю. Привет. Сёння гаворым пра апошнія візіты і перамовы Лукашэнкі ў Кітаі. Мудра, актуальна, без рэвалюцыі і акуратна. Так ён апісвае кітайскі шлях і прапануе яго як прыклад для Беларусі. Ці сапраўды рэжым хоча пабудаваць у Беларусі Кітай і што гэта значыць для нас? Пра гэта сёння паразмаўляем і не толькі пра гэта. Я нагадаю, што вы можаце пакідаць свае каментары, быць актыўнымі, калі для вас гэта бяспечна. Мы паспрабуем на ўсё адказаць і пра ўсё паразмаўляць. Але для пачатку, Артём, мы даўно з табою не бачыліся. Як увогуле ты рэагуеш на апошнія палітычныя падзеі, якія адбываюцца ў свеце, ад якіх залежыць сітуацыя і ў Беларусі, ў прынцыпе? А якія ты падзеі маеш на ўвазе? Калі мы будзем казаць пра перамовы вакол Украіны, пра Трампа, пра ўсё бурліць. Слухай, тут вельмі цяжка сфармаваць нейкае ўстойлівае ўражанне, таму што падзеі мяняюцца хутчэй за тое, як ты паспяваеш парэфлексаваць. Вось сёння Трамп мусіць абвесціць нешта новае, некую новую заяву выступіць. І вось я не ведаю, што ён скажа. Ён скажа, што новы ультыматум, новыя 2 тыдні Пуціну, ці ён скажа, не ўсё, маё цярпенне скончылася, мы пачынаем гасіць Расію, так? Ці я выходжу з дыпламатычнага працэсу. Усе гэтыя 3 сцэнары, яны вядуць за сабой татальна розныя наступствы для канфлікту, для Беларусі як часткі рэгіёну, для Беларусі як суразмоўцы ЗША ў дыпламатычным гэтым беларуска-амерыканскім працэсе. Таму тут просто у наш гарызонт планавання, прагназавання, ён стаў такім, ведаеш, у гадзінах ужо вымярацца, ці ў днях. І таму просто як глядач, ведаеш, як заўзятар сижу, заўзею, гляжу за падзеямі, тут няма асаблівых якіхсьці, не ведаю, глыбокіх рэфлексій. Думаю, што усе нашы высновы, якія мы робім зараз па беларуска-амерыканскіх адносінах, па беларускай унутранай палітыцы, па нават там беларускіх адносінах з Кітаем і з іншымі буйнымі ўсходнімі краінамі, гэта ўсё зараз настолькі валатыльна і залежыць ад таго, што будзе адбывацца на фронце і ў расійска-заходніх стасунках увогуле, што цяжка ўвогуле казаць пра нейкія тренды. Сёння трендаў просто ўжо, мне здаецца, не існуе. Акрамя трендаў на поле боя. Зразумела. То бок тое, што Трамп кажа пра увесь час, сказаў так, што павінны быць гэтыя перамовы, так, цяпер ён дае адкат назад і ўжо ўсё, я тут не пры чым. Пакуль не дае, мы не ведаем, што ён сёння скажа ў чарговы раз, і колькі яшчэ гэтых адтэрміновак Пуціну будзе, таму Трамп, адзінае, што пакуль адбываецца з дакладнасцю, Трамп намагаецца не вызначацца за сваёй пазіцыяй. Гэта вось тое, што адбываецца ўжо ўстойліва некалькі месяцаў. Так? А пакуль ён не вызначыцца, мы не можам рабіць высноў. Я бачыла сёння такую інфармацыю, нібыта кіраўнік Еўрасавета прызнаўся у тым, што Украіна стала часткай здзелкі паміж Еўрасаюзам і Злучанымі Штатамі. Не бачу такую інфармацыю. Ясна. Госдзяржаўныя медыа гэта вельмі актыўна проста прапіарыла, спасылаючыся на палітыка. Ясна. Скажы, калі ласка, ці можа Лукашенка неяк выкарыстаць вось гэта стомленае стаўленне ўжо і Еўропы і Амерыкі да Украіны вось у сваіх нейкіх канкрэтных мэтах? Канешне, можа. Ён выкарыстоўвае у гэтая стомленасць у дыялогу з США, прынамсі, але гэты месседж ён таксама шле і ў Еўрасаюз, што вы не пераможаце Расію з намі, а мы адно цэлае, таму дамаўляйцеся. І больш і больш галасоў на захадзе, пачынаючы з кіроўных эліт у Венгрыі, Славакіі, з буйнейшых апазіцыйных партый у Нямецчыне, Францыі, у Польшы, так, калі паглядзець на канфедэрацыю. І
амерыканскай адміністрацыі ў пэўным сэнсе, яны як бы гатовыя гэта чуць, гатовыя так пагаджацца з тым, што паколькі Расію перамагчы не атрымоўваецца, трэба дамаўляцца і з ёй, і як бы па дэфолце, калі дамаўляешся з Расіяй, то чаго ізаляваць Лукашэнку, якія як бы прычыны гэта рабіць. Калі мы ўжо прызвычайваемся і нармалізуем тое, што робіць Расія ў Украіне, то чым Лукашенко горша. Так, і ён выкарыстоўвае гэту сітуацыю натуральна. Я думаю, гэта тое асноўны як бы месседж, які ён прадае у перамовах ЗША, што раней ці пазней вы ўсё адно прыйдзеце, таму давайце дамаўляцца хутчэй. Як ты лічыш, якія асноўныя козыры засталіся ў Беларусі? Мы тут кажам і пра афіцыйную Беларусі, як бы, ну, якая ёсць пры лукашэнкаўскай, і вось увогуле пра нашу краіну, менавіта ў стасунках з Захадам, так, ці ўсё, мы ўжо ідзем у азіяцкім накірунку? Не, ну, Беларусь як дзяржава мае некалькі важных перамоўных казыроў. Гэта палітвязні, в першую чаргу, і як бы яны ўжо не саромеюцца і не хаваюць тое, што яны гандлююцца палітвязнямі, і першы раз у адносінах Захада і Беларусі, ну, у гэтым выпадку Беларусі і ЗША, адкрыта кажуць пра гандаль. То бок, вось, мы можам вызваліць больш людзей, калі вы здымеце санкцыі. Лукашенко нават уже адным з іх там інтэрв'ю на пазамінулым тыдні ўжо казаў, што ці там не інтэрв'ю, а прэс-канферэнцыі, што намякаў на канкрэтныя сектары для санкцый, якія яму цікавы, Калій, Белавія. Так, то бок, такі адкрыты гандаль ідзе ў першы раз, таму гэта натуральна перамоўны козыр, які цікавы ўсім. Я думаю, што ў пытанні з Еўропай гэта яшчэ і асабліва суседзямі гэта міграцыйны крызіс і гэта гібридныя атакі на мяжы. Я не думаю, што супрацоўніцтва з Расіяй і саўдзел у вайне ці ступень гэтага саўдзелу гэта тое, што вельмі моцна залежыць ад Лукашэнкі, таму гэта я не магу запісаць у яго казыр, ён не распаражаецца пытаннямі выкарыстання беларускай тэрыторыі для вайны ці там размяшчэння арэшніка ці ядзернай зброі. Гэта я не бачу ягонай суб'ектнасці. Вось, пытанне рэпрэсій цяжка, таму што я не думаю, што і ён гатовы гэтым ахвяраваць, і Захад гатовы неяк тонка ставіцца да ацэнкі таго, што адбылося. Так, што адбываецца нейкі прагрэс. Ну, напрыклад, калі ён, я не ведаю, адменіць інкамунікада, як практыку там катавання ў палітвязняў. Ну што, гэта прывядзе да нейкіх саступак Захада? Не. Напэўна, нехта напіша твіт. Калі ён адменіць, я не ведаю, крымінальныя справы і будзе сажаць па адміністратыўках. Гэта заўважыць. Але ці прывядзе гэта да перагляду ўсей стратэгіі? Для Амерыкі гэта занадта дробнае пытанне. Для Еўропы, магчыма, не настолькі дробнае, але ў Еўропы больш такая прынцыповая жорсткая пазіцыя. Таму гэта таксама у перамоўныя казыры кладзецца не вельмі. Што яшчэ? Ну, напэўна, можна было б нешта зрабіць з авіяцыйнай бяспекай, так, запрасіць там, я не ведаю, нейкія місіі па расследаванні, па устаноўцы даверу, каб узнавіць давер у авіяцыйных міжнародных структур да беларускіх авіяцыйных уладаў і паспрабаваць як бы прадаць гэта як саступку за ўзнаўленне аднаўлення авіяцыйнага злучэння, але гэта такія таксама даволі цяжкія дыпламатычныя гульні, якія цяжка весці ў фармаце вы нам гэта, мы вам гэта. Гэта працэс, які патрабуе часу. Таму, як ты бачыш, застаюцца два асноўных як бы казыры. Гэта міграцыйны крызіс, палітвязні, якімі можна зараз гандлявацца з Захадам. Усё астатняе патрабуе ўжо больш спрыяльнай міжнароднай сітуацыі. Ну, напрыклад, там нейкае дыстанцаванне ад Расіі патрабуе таго, каб вайна скончылася. Калі вайна працягваецца, якое можа быць уцямнае дыстанцыянаванне ад краіны, якая можа проста вайсковым шляхам вырашаць усе свае там патрэбы. Зразумела. Дзякуй вялікі. Калі мы кажам пра міжнародныя нейкія падзеі, мы не можам абмінуць і тое, што адбываецца ў нашым коле, канешне. І пытанне з нашага чата. Што думае Артём Шрайман наконт кейса Латушкі? Я думаю, што гэта сітуацыя... Я не ўпэўнены, што я паспяваю сачыць за апошнімі як бы серыямі гэтай мыльнай оперы. Я не ведаю, як гэта ставіцца. Па інфармацыі, якая ёсць, я разумею, што абвінавачванні супраць Латушкі пакуль не пацвярджаюцца нейкімі
іншымі крыніцамі, так, незалежнымі трэцімі другімі асобамі, так. Пакуль гэта толькі словы адной жанчыны, і мы не разумеем, у якім стане, у якой залежнасці, ад каго яна пакуль знаходзіцца, так, яна не вельмі адкрыта, так разумею, камунікуе з медыямі. Я не магу ацаніць, як бы, імавернасць ці, я не ведаю, пераканаўчасці ейных словаў, а у адсутнасці такой пераканаўчасці, у адсутнасці іншых там сведак такіх жа паводзін, так, быццам балатушкі, я ўсё ж такі трымаюся прэзумпцыі невінаватасці чалавека, таму пакуль не даказана, для мяне асабіста не даказана нейкая віна, вось, і натуральна, што тое, пра што кажа НАУ, тое, пра што кажа Латушка, пра тое, што ёсць відавочная цікаўленасць спецслужбаў, каб такія скандалы як бы раздуваць, гэта таксама цяжка ігнараваць як бы фонавы фактар. Гэта праўда, гэта існуе, і мы разумеем, што яны пабачылі, што на кейсе Стрыжака, так, што такі скандал у кейсе Стрыжаком як бы зроблены самім Стрыжаком, так, ён прыводзіць да выключэння знакавых актывістаў з працэсаў, то я б чакаў ад іх сапраўды актывізацыі. Так? Я не кажу, што усе, хто абвінавачваюць нечым Латушку, працуюць на КДБ, але таксама мы разумеем, што і КДБ ў гэты бок будзе працаваць. Таму як зараз на гэтым этапе нам падзяліць адно ад другога, не маючы дастатковых доказаў, я не ведаю. Таму гэта пытанне хутчэй для журналістаў-расследавальнікаў, пакуль а не для палітычных аглядальнікаў. Ну, усе кажуць, што так, што ў гэтай сітуацыі могуць вырашыць нейкія пытанні, гэта журналісты, якія пачнуць капацца А ў нашым як бы стагоддзі, у нашым уходзе я нават не ведаю, якім доказам тут можна давяраць. Так, напублікуюць некую відэа ці фота, мы будзем ведаць, што гэта сапраўднае відэа ці фота, ці... Бо я спакойна себе перадбачу публікацыю некага мутнага відэа, пасля якога Латушка кажа, што не, гэта ўсё фейк, гэта ўсё як бы дипфейк, і гэта не я на відэа. І што мы будзем рабіць, як мы будзем на гэтага ставіцца. Таму тут складаная сітуацыя нават когнітыўна. Мне складана зразумець, як я ставлюся да падобных абвінавачванняў, пакуль чалавек сам пад ціскам пераканаўчых доказаў не прызнае як бы сваю, не ведаю, адказнасць. Вось, дарэчы, мне цікава, ты вывучаў, спрабаваў вывучыць там рэакцыю грамадства ў розных крызісных сітуацыях, там пра дыктатуры, як адбываліся там, не ведаю, спробы рэвалюцыі, што было, калі рэвалюцыя не перамагала, напрыклад, так? Вось як ты рэагуеш на тое, што, ну, ў прынцыпе, ўжо як мінімум год у нас скандал на скандале, скандал на скандале, беларусы, нейкія сваркі, нейкія там вось, ты адчуваеш, што гэта паўтарае нешта? Ну, не, ну, гэта натуральны паттерн, які існуе ў ўсіх такіх суполках, у якіх, якія пазбавіліся аб'яднаўчай мэты. Так, у 2020 годзе была аб'яднаўчая мэта, і людзі, вельмі розныя людзі, ад штаба Ціханаўскага да штаба Барыка, гэта просто, ну, як бы антрапалагічна гэта спектр, ведаеш, людзей абсалютна розных, як бы з розных планет. І тое, што яны потом рассыпаліся, як бы гэта і пацвярджае. Але тады яны аб'ядналіся просто па шчырушку пальцаў. Так, это было вельмі лёгка, арганічна. А тыя, хто не здолеў аб'яднацца, кшталт, напрыклад, Андрэя Дмітрыева, Анны Канапацкай, тады так былі кандыдатамі, яны просто зніклі з радараў. Усё было вельмі арганічна, і ў гэтым сэнсе энергія грамадства не марнавалася на спрэчкі, нават калі патэнцыял для гэтых спрэчак абвінавачванняў быў. Калі мэта аб'яднаючая ўсіх мэта сыходзіць, калі няма некай дасяжнай задачы ўсіх, уся гэта энергія перанакіроўваецца на ўнутраныя спрэчкі. Гэта мы бачылі дзесяцігоддзямі нават у беларускай гісторыі, нават калі гэта было не ў выгнанні, а ў міжэлектаральныя сезоны ў там старой апазіцыі, напрыклад. Вось. А тут яшчэ ўсё памнажаецца на некалькі як бы таких фактараў, якія ўсё ускладняюць. Гэта праца спецслужб, потому што некаторыя з гэтых, так бы мовіць, скандалаў, гэта наступствы эфектыўнай працы спецслужб. Напрыклад, кейс Гаюна, так. Напрыклад, астатнія злівы, якія адбываліся, ці якія былі справакаваны спецслужбамі. Напрыклад, напэўна, гісторыя з Мельнікавай. Мы пакуль нават не ведаем, што з ёй адбылося, так, але як скандал, гэта хутчэй за ўсё было не без працы беларускіх спецслужб зроблена. Таму гэта таксама фактар, там тое, што беларускія спецслужбы мэтанакіравана працуюць па меры зачысткі краіны
іх меней не становіцца, так? І КДБшнікаў, і губазікаўцаў, і іншых людзей, якія працуюць на барацьбу з ворагамі ўлады. Але ўнутры краіны амаль не шмат чаго рабіць, так, амаль нічога не засталося рабіць. Уже нават там тэрміны даўніны сышлі па асноўнаму артыкулу за 2020 год. І іх як бы працоўная энергія таксама перанакіроўваецца на дыяспору. І мы бачым актывізацыю як бы гэтых спробаў, мы бачым актывізацыю гэтых захадаў не заўсёды ўдалых, але бывае і ўдалых. Вось, ну і я думаю, што не апошнюю чаргу на як бы псіхалагічную ўстойлівасць гуляе, на хутчэй псіхалагічную неўстойлівасць гуляе тое, што 6-й год у эміграцыі, 5-й для кагосьці гэта цяжкое выпрабаванне, не ўсе спраўляюцца, асабліва калі ніякіх як бы устойлівых перспектываў і асабістых, і фінансавых, і працоўных, ну не мне як бы журналістам незалежным гэта іх датлумачыць, так, што гэта даволі нервовая сітуацыя, якая, я таксама думаю, дэстабілізуе многіх людзей. Ясна. Перш чым падысці да другога блоку нашых пытанняў, я б хацела яшчэ задаць одно пытанне з нашага чату. Што думае Артём Шайбман наконт кейса Тура? Чаго жадае дасягнуць Тур, выходзячы на публіку да дэмакратычных сіл у рэфарматарскім чаце? Можа, жадае там даказаць, што мы вас ужо даўно перамаглі, ці што? Я думаю, проста падабаецца ўвага людзей з іншага флангу, асабліва калі гэтая ўвага ідзе ў фармаце такіх шутлівых, жартаўлівых каментароў, нейкіх такіх спробаў спадабацца, спробаў неяк знайсці агульную глебу. Я разумею, чаму цікава з боку прапагандыста і як бы адваката ідэі, што мы іх перамаглі, яны як бы знішчаны, назіраць за тым, як некаторыя прадстаўнікі дэмакратычнага лагеру самі як бы шукаюць, як бы спадабацца ці пажартаваць неяк так, каб знайсці, ведаеш, знайсці некую агульную платформу. Думаю, што гэта просто такое псіхалагічнае задавальненне, якое яму, на жаль, некаторыя людзі любяць даставляць. Так. Я гэтага вельмі не разумею. Ну, бывае. Ну, я думаю, што Ігору яшчэ і цікава, што там адбываецца, вось, напэўна, так? Это, так, это же псіхалагічнае пытанне да яго і пра яго, але тут хутчэй... Мне больш цікавы феномен людзей, якія вераць, што з імі ведуць нейкі дыялог праз Ігора Тура. Гэта, канешне, даволі такая цікавы самападман. Ну так, ладно. Сустрэча ў Кітаі. Лукашенко сустрэўся з Сі Цзіньпінам у Кітаі. Якая галоўная мэта была ў Лукашэнкі у гэтым, менавіта ў гэтай размовы? Якія галоўныя вынікі мы можам абазначыць, ці былі яны ўвогуле? І ўвогуле гэта нейкая, ну, сімвалічная сустрэча, ці ўсё ж такі адбыліся нейкія рэальныя дамоўленасці? У гэты раз гэта такая пратакольная сустрэча. Сі, наколькі я разумею, сустракаўся з усімі удзельнікамі гэтага саміту ў двухбаковым фармаце, і тое, што ён там пратакольна сустрэўся з Лукашэнкамі, сказаў нейкія агульныя фразы на камеру, ніяк не падвышае ўровень стасункаў у параўнанні з тым, што ўжо было. Гэта там 15 ці 16 візіт Лукашенка ў Кітай. Нават у гэтым годзе гэта не першы візіт у Кітай. Таму мы у чымсьці набліжаемся да сітуацыі беларуска-расійскіх адносінаў, дзе кожная новая сустрэча Пуціна з Лукашэнкам, якіх там адбываецца ўжо 10 на год, яна не прыводзіць да якаснага прагрэсу ў адносінах. Так, это чарговая сустрэча. Гэта важна для палітычных адносін, натуральна, але казаць, што гэта як у іншых краінах, там сустрэча Лукашэнкі, я не ведаю, з прэзідэнтам, ну, каго, давай скажам, не ведаю, Індыі. Гэта была б знакавая падзея ў адносінах. Яна была б там другая ці трэцяя ў гісторыі. Сустрэча, натуральна, з Трампам ці з некім там з варожага боку была б яшчэ важней, так, для адносін. А тут гэта ўжо не беспрэцэдэнтная з'ява. Сустрэча была, здаецца, вельмі такая кароткая і рутынная, таму не. Сам удзел Лукашэнка ў такіх самітах, ён, натуральна, падвышае суб'ектнасць Беларусі ў гэтай частцы свету, так, і суб'ектнасць Лукашэнкі ў першую чаргу, таму што ён... Калі ты паглядзіш усё, што ён кажа пра свае адносіны з Кітаем, перад гэтым візітам ён даў 2 вялікіх інтэрв'ю 2 буйным кітайскім медыям, ён заўсёды спрабуе сябе як бы падаць як такога асноўнага пракітайскага гульца ў Еўропе і нават у свеце. Фраза па-кітайску гучала ў ягоных інтэрв'ю, напэўна, больш за 10 разоў,
ось у гэтых двух інтэрв'ю я пачытаў просто і нават зрабіў Ctrl-F, ведаеш, пашукаць па тэксце, пашукаць гэтую фразу. І яна сапраўды сустракалася вельмі шмат разоў, тому што яму было вельмі важна данесці да кітайскай аўдыторыі, што мы ўсё робім па-кітайску. Мы па-кітайску не зрабілі перабудову і не дэмакратызаваліся пасля Савецкага Саюзу. Мы па-кітайску не пайшлі на паклон да захада і не інтэграваліся ў заходні свет. Мы па-кітайску правялі канстытуцыйную рэформу ў 22 годзе, стварылі усебеларускі народны сход як аналаг усекітайскага схода народных прадстаўнікоў, мне здаецца, ці дэпутатаў. І зараз ён нават казаў пра пераемніцтва. То бок я спадзяюся, што мой пераемнік будзе па-кітайску мудра глядзець на як бы краіну і павядзе яе там у правільны бок. То ён заўсёды дамагаецца данесці да кітайцаў, што я як бы ваш. Я ваш надзейны саюзнік у цэнтры Еўропы, таму гэта павінна неяк як бы ацэньвацца, гэта павінна быць вы павінны ў гэта інвеставаць, так? Ну, хаця б мы хацелі б, каб вы ў гэта інвеставалі. Я не ведаю, наколькі гэта Кітаю важна, таму што я не кітаіст, і я не да канца разумею як бы прыярытэты знешнепалітычныя Кітая. Мы не бачым як бы эканамічных вынікаў ад гэтых бясконцых палітычных рэверансаў, якія Лукашенко робіць гадамі. Таму што двухбаковы гандаль ён зараз зводзіцца да сыравіны, экспарт Беларусі ў Кітай, і гэта збольшага калійнае ўгнаенне, якія тут я нават не цяжка сказаць, хто каму больш дапамагае, таму што без кітайскага як бы спажыўца Беларусь калія было б вельмі цяжка са збытам увогуле, так? То бок таму это не пытанне, што ў адказ на лукашэнкаўскія гэтыя захады Кітай неяк больш спрыяльна ставіцца да Беларусі эканамічна. Новых інвестпраектаў няма. Для Кітая важна, каб гэты гандлёвы ланцуг праз Беларусь шоў больш-менш стабільна ў Еўропу, таму што гэта значная доля ці большасць нават там больш за 90, мне здаецца, адсоткаў наземнага грузавога трафіку кітайскіх тавараў у Еўрасаюз, але большасць кітайскіх тавараў ідзе морам, а не праз зямлю. І таму гэта важна, але не крытычна, так? І таму для Кітая важна проста, каб гэта быў надзейным лагістычным маршрутам, а не некім аазісам кітайскіх інвестыцый у Еўропе. І таму Лукашенко вельмі спрабуе, Кітай адказвае на гэта палітычна даволі значнай увагай да Лукашэнкі, таго, што яго прымаюць сапраўды даволі часта. Па мерках такой невялікай краіны амаль ніхто не сустракаецца з Сі Цзіньпінем так часта. Толькі ягоныя вельмі там блізкія саюзнікі кшталту там В'етнаму і краін побач. А з Лукашэнкам ён сустракаецца сапраўды па кітайскіх мерках даволі часта. Але я не разумею, мне можа не хапае ведаў, але я проста не бачу у гэтага нейкага практычнага вымярэння у гэтых усіх палітычных такіх палітычна вельмі высакапарных пафасных стасункаў і дэкларацый. Я не бачу эканамічнага, вайсковага ці некага іншага вымярэння. Але Лукашенко сапраўды як бы можа прадэманстраваць дамашняй аўдыторыі праз прапаганду, што нас не ўдалося ізаляваць. Я з вялікімі дзядзямі вось сижу побач на вялікім саміце, нас не прымаюць на захадзе, але у шанхайскай арганізацыі супрацоўніцтва прынамсі я раўнапраўны чалец, ніякія санкцыі не працуюць. Я думаю, гэта таксама потым ужываецца як перамоўная тактыка з захадам, сказаць, што ну вы можете рабіць што як бы хочаце, у нас ёсць іншыя сябры, таму мы не чакайце ад нас вялікіх саступак, у нас все добра. Вось давайте размаўляць не з пазіцыі таго, што мы загнаны ў кут. Мы не загнаны ў кут, бачыце, у нас такія партнёры як Кітай, Расія, і з імі адносіны як бы квітнеюць, таму давайте дамаўляцца на нашых умовах. Я думаю, гэта таксама выкарыстоўваецца. Большага я тут не бачу. Дзякую. Кароткае такое пытанне. Лукашенко кажа, што Беларусь вучыцца ў Кітаі без рэвалюцыі. Ці трэба ўспрымаць гэта як адкрытае прызнанне пераймання аўтарытарнай мадэлі? Да я думаю, што тут не трэба нешта пераймаць. Лукашенко даволі аўтэнтычны такі, ведаеш, арганічны аўтарытар і дыктатар. Яму не трэба у кагосьці гэтаму навучацца. Ён проста спрабуе, як і казаў, прадаць свае рашэнні, тое, што ён рабіў па уласным жаданні ў 90-е і зараз, як бы мы ідзем за вами, як мы вучымся ў вас, як такую спробу прадаць сябе як вучня Кітая. Гэта вельмі павінна пальсціць Сі Цзіньпіню, што вось у Кітаі, у такім далёкім як бы краі, у Еўропе есть такі прылежны вучань, так. Я думаю, гэта ўсё. А
капировать некоторые практики з Китая. У некаторых з іх Лукашенко ўжо перайшоў Кітай. Так? У нас палітвязняў на душу насельніцтва нашмат больш, чым Китая. У нас некаторыя, як бы, з пункту гледжання некаторых там цифровой цэнзуры і так далей, лічбавай цэнзуры Китаю наперадзе, але з пункту гледжання пакаранняў за, так бы мовіць, пашырэнне непадцэнзурнай інфармацыі. У Китаі няма пакарання за падпіску на незалежныя медыі, так? І паўкітая сядзіць у VPN-ах, і гэта як бы ўжо нацыянальная такая практыка. У Китаі вельмі распаўсюджаны VPN-ы. Таму сказаць, што Лукашенко тут сапраўды ўсё робіць за Китаем, я таксама не магу. Яму не трэба чысці іншы прыклад, каб кансалідаваць уладу. Ён сам гэта разумее, як рабіць. І калі ён нешта робіць, адмаўленне ад выбараў у фармаванні вышэйшых органаў дзяржавы, як з ВНС, то бок пабудаванне такой безэлектаральнай канфігурацыі ўлады, гэта ж не толькі кітайскае ноу-хау. Савецкі Саюз так жыў. Таму тут няма сапраўды нейкай патрэбы вывучаць нейкі унікальны кітайскі досвед. Бо адмаўленне дыктатараў ад выбараў гэта не унікальнасць. Гэта нешта, што існуе ва ўсіх камуністычных і шмат такіх посткамуністычных дзяржавах. Лукашенко тут нават можа быць адзін з, ведаеш, у авангардзе стаяць гэтага працэса, піянераў гэтага працэса, а не вучняў. Я разумею, што эканамічнае пытанне гэта хутчэй не да цябе, а да эканаміста, так? Але вось давай уявім такую сітуацыю, што ўсё ж такі неяк у Лукашэнку атрымліваецца там пабудаваць нейкі кантакт, супрацоўніцтва з Кітаем вось максімальна па нейкіх сферах. Напрыклад, так? Вось калі ён так акцэнтуе на вось гэты кітайскі прыклад, не можа быць такое, што ён хоча падаць нейкі сігнал і Расіі, што ён, у прынцыпе, можа быць самастойным прэзідэнтам і весці самастойную палітыку. І ці магчыма такое ўвогуле? Я думаю, што часткай гэтага 20гадовага як бы паходу ў Кітай, а ён пачаўся сапраўды больш за 20 год таму, Лукашенко. Вельмі доўгая кітайская сцяна. Так. Ён сапраўды хацеў бы дыверсіфікаваць сваю знешнюю палітыку, у тым ліку, каб сысці ад моназалежнасці ад Расіі. Бо спробы першыя на кітайскім накірунку пачаліся ў 2005 годзе, так сапраўды, калі ён туды першы свой візіт зрабіў у прэзідэнцкім статусе. І гэта тады, калі пачаліся першыя сур'ёзныя энергетычныя, праз пару год пасля таго, як пачаліся першыя сур'ёзныя энергетычныя праблемы з Расіяй, там газавыя, нафтавыя войны, але і таксама, калі пачаліся пасля ягонага рэферэндуму ў 2004 годзе, пачаліся праблемы, калі ён сябе там не зняў абмежаванне па тэрмінах, пачаліся праблемы, сур'ёзныя праблемы з Захадам. І, натуральна, гэта была папытка спроба дыверсіфікавацца, знайсці такога трэцяга партнёра, якому не важныя правы чалавека, дэмакраты, але які дакладна не будзе прэтэндаваць на нейкае паглынанне Беларусі ці там імперскае дамінаванне ў Беларусі, таму што далёка вельмі Кітай. Тут як бы таму я згодны, што гэтая інтэнцыя, гэта намер ёсць, адбудавацца ў тым ліку і ад Расіі праз гэтыя сувязі. Але тут жа трэба проста глядзець на рэчаіснасць. Рэчаіснасць у тым, што гандаль з Кітаем, мне здаецца, ў 10 разоў меншы за гандаль з Расіяй, і гэта ён зараз на сваіх амаль што найвышэйшых паказчыках, там 8 ці 10 разоў менш, чым з Расіяй. Гэты гандаль пераважна ідзе праз Расію, то бок Расія кантралюе гэтыя гандлёвыя патокі. І таму на што тут можна спадзявацца, як на баланс, так? І як можна верыць, што Расія не бачыць гэтых лічбаў і не разумее таго, што яна у значнай ступені кантралюе гэтыя спробы дыверсіфікавацца. З Захадам, прынамсі, геаграфічна можна адбудоўваць стасункі незалежна ад Расіі. Так, нават хаця б там геаграфічна тебе можна ўявіць там, не ведаю, як у 20-м годзе было ў пачатку пастаўкі альтэрнатыўнай нафты. З Кітаем ты амаль нічога гэтага зрабіць нават не можаш, пакуль тебе няма доступу да партоў ва ўкраіне ці ў Літве. Всё залежыць ад Расіі. Таму, калі гэтыя спробы зараз і ёсць, яны даволі дзіўныя былі б. А стратэгічна, я думаю, так, ён хоча дыверсіфікаваць, як бы, ён хоча знайсці больш краінаў, якія былі б зацікаўлены ў ім, як у такім аўтаномным рэжыме. Ён хацеў бы, каб Кітай быў зацікаўлены ў суверэнным беларускім рэжыме. Наколькі гэта атрымалася, не ведаю, трэба пытаць кітаістаў.
Але нават калі нешта здарыцца з беларускім рэжымам і з беларускай незалежнасцю, калі Расія неяк паспрабуе, не ведаю, там інкарпараваць, ці хтосьці сапраўды чакае ад Китая нейкіх пратэстаў, ці нейкіх крокаў, каб гэта спыніць, ці перадухіліць, ці абараніць Беларусь ад Расіі. Гэта ўсё, мне падаецца, такімі даволі фантастычнымі сцэнарамі, таму для мяне заўсёды было цяжка зразумець тут, як бы, а на што разлік? На што разлік у крытычнай сітуацыі? Ну, вы, допустим, прадалі сябе як надзейнага партнёру Китаю. І што далей? Як бы, што Кітай прышлі, там, не ведаю, свае там войскі абараняць свае 2 басейны, якія пабудавалі ў Мінску? Ну, наврад. Ну, ясна. Дзякуй. Слухай, яшчэ вось такое пытанне. Ці ёсць рызыка, што Беларусь, яна стане сыравінным або аграрным прыдаткам для Китая? Ну, калі мы кажам, Лукашенко хоча, каб яго ўспрынімалі так менавіта як суверэннага такога, так, прэзідэнта, а тут па-іншаму будзе яшчэ адна Расія. Калі яшчэ адна Расія, гэта было б недрэнна, таму што, я думаю, да Расіі стаўленне як да больш суверэннай дзяржавы ў Кітаі, канешне, таму што ўсё ж такі ядзерная зброя, памеры і так далей. Але тут як выбіраць. Я больш пра стаўленне да Беларусі, як ставіцца Расія, маю на ўвазе. Я разумею. Канешне, Лукашенко б хацеў больш дыверсіфікаванага гандля з Кітаем. Але давайте будзем шчырымі, Кітаю не патрэбна нічога з таго, што Беларусь як бы вырабляе. Кітай сам можа вырабляць мікрасхемы, не ведаю, больш сучасныя, чым Беларусь можа. Кітай можа таксама вырабляць індустрыяльна, это больш развітая дзяржава зараз, чым Беларусь. Раней яшчэ, напэўна, магчыма было там у постсавецкія часы разлічваць, што нейкія абаронныя тэхналогіі Беларусь можа пазычыць Кітаю. Зараз все наадварот. Таму тут просто пытанне, ну, хацелася б, да, як бы, на чым базуецца гэтае жаданне. Беларусь можа быць цікава толькі той сыравіны, якая яшчэ у яе ёсць. Гэта калій, гэта, я так разумею, дрывесіна, так, і я так разумею, у мінулыя гады быў прагрэс, асабліва пры амбасадары Кірылі Рудам, быў прагрэс з ежай, так, з продажам нават малака, сухога малака ў Кітаі, але у астатнім гэта ўсё дробязі, якія Кітай з усімі краінамі света, амаль з усімі мае вельмі вялікае, наколькі я разумею, пазітыўнае такое для Кітая гандлёвае сальда менавіта індустрыяльнымі іншымі таварамі з высокай доданай вартасцю. Менавіта, каб рэалізаваць свае праекты, напэўна, з мінімальнай рызыкай для сябе. Гэта зборачны, як бы, зборачны цэх міравы, індустрыяльны хаб міравы, з ЗША нават у іх гэта ёсць, так, з усім светам у іх гэта ёсць. Таму чакаць, што Беларусь неяк з гэтага трэнда вырвецца, чаму? Не. Таму, напэўна, Лукашенко хацеў бы, але тут як у той прымаўцы, а хто ж яму дасць? Зразумела. Эканоміка толькі частка. Лукашенко ўсё часцей гаворыць пра стратэгічных сяброў у рэгіёне. Лукашенко называе літаральна вось днямі В'етнам галоўным партнёрам у паўднёва-ўсходняй Азіі. Навошта яму і гэты акцэнт? Я думаю, так ён можа казаць пра шмат каго і пра шмат якія краіны ў розных рэгіёнах свету. Там, дзе ў Беларусі ёсць амбасада, там, дзе ў Беларусі ёсць хаця б нейкі гандаль, гэта ўжо як бы у пэўных рэгіёнах, там у Афрыцы ці ў Паўднёвай Амерыцы, калі ўжо ёсць нейкі гандаль, все ўжо галоўны партнёр. Планка невысокая. Таму, думаю, гэта проста ветлівасць дыпламатычная, каб паспрабаваць развіць стасункі. Таму што натуральна, што у умовах падзення продажаў беларускіх тавараў на расійскім рынку, у умовах падзення экспарту ў Расію, любы новы рынок, а гэта як бы вельмі варта любых палітычных рэферансаў. Большага сапраўды маш не бачу. Зразумела. Так, глядзі, хацела яшчэ запытацца, вось наконт мы уже пагаварылі, то бок атрымліваецца, што і адносіны з Кітаем, якія ён спрабуе там паказаць, што мы нібыта там сябры, і В'етнам, ўсё, што ёсць, гэта проста паказуха ў прынцыпе? Не, гэта спробы манетызаваць палітычныя стасункі, якія з Кітаем сапраўды вельмі высокаякасныя ў сэнсе ўзроўню і колькасці і плотнасці ўзроўню візітаў, спроба іх канвертаваць у эканамічнае супрацоўніцтва, што не атрымоўваецца.
збольшага не атрымоўваецца, але ён будзе спрабаваць, таму што гэта адзіная вядомая яму схема. З Расіяй працуе, як бы трэба спрабаваць і з іншымі. Што астатняе ты можаш рабіць? Ты ж не можаш як бы загадаць Кітаю ці там В'етнаму нават набываць твои прадукты, калі яны не канкурэнтна здольныя ў параўнанні з тымі ж кітайскімі. Так? Таму застаецца палітычны ўзровень такіх дагаварнякоў на ўзроўні кіраўнікоў дзяржаў. З аўтарытарнымі некаторымі краінамі працуе, з большасцю нават аўтарытарнымі, нават сяброўскімі не вельмі. Як гандаль з той же Венесуэлай пасля там смерці Уга Чавеса даволі хутка сышоў амаль на нуль. Таму я ў гэтым бачу такую даволі старую савецкую спробу дамовіцца з кіраўніцтвам, каб прадаць умоўныя трактары. Умоўныя. У кожную краіну гэта можа быць не трактары, а нешта іншае, але гэта вось такі палітычны маркетинг ад Лукашэнка, але не нешта незвычайнае. Мы назіраем 20 гадоў па ўсім свеце, і потым праз год збірае чыноўнікаў і разносіць іх за тое, што вось чаму я з'ездзіў, чаму не атрымоўваецца з гандлем там з Афрыкай ці, не ведаю, з той ці іншай страной, там з Манголіяй ці з некім яшчэ. Ясна. А калі менавіта Лукашенко паказвае праз нейкія там спробы стасунку так з тым же Еўрасаюзам ці Амерыкай, вось калі ён вёў там перамовы, калі Лукашенко спрабуе праз гэта там даць нейкі сігнал, напрыклад, Крымлю, так? Як рэагуе Крэмль? Ці ўвогуле Пуцін не звяртае ўвагі на спробы Лукашэнкі зноў весці гэтую двайную гульню, як ён любіў? Мне здаецца, гэта ўжо не пра сігналы Пуціну. Раней часта можна было пабачыць у спробах Лукашэнкі пасябраваць з Захадам больш завуаляваную спробу высмактаць з Расіі нейкія субсідыі кшталту. Мы зараз ідзем, калі вы не павялічыце падтрымку беларускага рэжыму, беларускай эканомікі. Зараз я не бачу гэтага сентыменту, зараз хаця б аднавіць хоць некаторае, хоць нейкае гандлёвае супрацоўніцтва, адмяніць хаця б нейкія санкцыі, нейкія бар'еры гандлёвыя, доступ да портаў. Ён сам пра гэта кажа. Белавія, Калій, напэўна, банкі таксама былі б цікавы. І іншыя транзітныя там пытанні. Гэта зноў-такі пра вырашэнне даволі такіх побытавых, эканамічных пытанняў таго, што залежнасць ад аднаго рынку Расіі, яна, ну, як мы бачым, сканчваецца тым, што калі ў Расіі стагнацыя, у нас там даволі вялікі спад экспарту, і тут нічога ты з гэтым не зробіш. Зараз я бачу па ўсіх франтах спробу вырашыць гэтую задачу. Ну, і ў еўрапейска-амерыканскім, а большага ў амерыканскім выпадку гэта яшчэ і падвышэнне ўласнай суб'ектнасці праз спробы ўлезці неяк у перамоўны працэс. Ён спадзяецца, што яму атрымаецца праз перамовы з Трампам сваю значнасць у рэгіёне зноў давесці да таго, што было 10 год таму, калі Беларусь была пляцоўкай. Я думаю, што гэта як бы мара застаецца, і дыялог з Трампам тут абавязковы для гэтага, таму што без як бы Украіна явно не будзе за тое, каб беларускі рэжым удзельнічаў у перамову. Таму яму патрэбны хоць нейкі як бы сітуацыйны саюзнік у гэтым працэсе, акрамя Пуціна. І калі ён зможа кагосьці з Захада, так бы мовіць, пераканаць, што ён варты удзелу ў нейкіх перамоўных працэсах гулец, гэта будзе такой вялікай дыпламатычнай перамогай. Ясна. Слухай, і вось яшчэ хацела запытацца, калі ўсё ж такі разглядаць сур'ёзна гэтую ідэю Лукашэнкі будаваць Беларусь па-кітайску і без рэвалюцыі, так, ну, што ён, у прынцыпе, спрабуе рабіць, скажы, калі ласка, як на гэта хутчэй за ўсё адрэагуе беларускі народ? І ўвогуле, ці задавальняе беларускі народ, вось такая пазіцыя там будзе як у Кітаі? Тут трэба падзяліць. Стаўленне да Кітая ў беларускім грамадстве збольшага пазітыўнае. А пытанні, якія праводзіліся па стаўленні да розных краінаў свету, паказваюць, што да Кітая ставяцца нават лепш, чым да Расіі, Украіны, бліжэйшых там народаў этнічна-культурна. Так. Гэта цікавы феномен. Я думаю, ён звязаны ў першую чаргу з тым, што негатыўнай інфармацыі пра Кітай у беларускім інфармацыйным асяроддзі, інфармацыйным поле амаль няма, зато пазітыўнае з прапаганды льецца проста як бы ракой. І
пры гэтым, калі мы кажам пра кітайскія практыкі, тут просто варта падзяляць, што мы маем на ўвазе. Эканамічна, там, хуткі рост Кітая ў мінулыя дзесяцігоддзі і гады, натуральна, гэта тое, што кожны беларус хацеў бы, напэўна, паўтарыць. А палітычна, я не думаю, што беларусы... Я не разумею сябе электарат ці сегмент грамадства, які быў бы рады выбудоўванню кітайскага фаерволу толькі ў Беларусі. Нават людзі, якія там апалітычныя, ці якія ставяцца да ўлады там больш-менш пазітыўна ці прымальна, ці прымаюць і лаяльна, яны хочуць сядзець не толькі ў адной соцсетцы, карыстацца адным там плацёжным сервісам і не ведаю, вандраваць з абмежаваннямі ў сэнсе там у Кітаі ёсць раёны цэлыя ў краіне, і людзі з якіх не могуць без абмежаванняў выязджаць з гэтых раёнаў. Абмежаваная іх нават свабода перамяшчэнняў у Сіньцзяні, напрыклад. Я не думаю, што гэта тое, чаго нават кажу праўладныя ці там умерна праўладныя беларусы б хацелі. А што тычыцца выбараў, беларусы, мне здаецца, у 2020 годзе і з той пары паказалі, наколькі ўжо склалася вельмі шырокі грамадскі запрос на самакіраванне, які таксама не зводзіцца толькі для людзей дэмакратычна праеўрапейскіх моцных ідэалагічных поглядаў, а больш шырэйшы удзел у кіраванні сваім жыццём, удзел не толькі ў выбарах, а ў мясцовым нейкім самакіраванні, у гарызантальных сувязях, у вырашэнні пытанняў на ўзроўні прыняцця рашэннем калектывамі, людзьмі самімі, а не спуску іх зверху. Таму, калі такія практыкі будуць актыўна насаджацца і прапагандавацца як кітайскі шлях, я таксама не думаю, што гэта дапаможа ўладзе і кагосьці пераканаць у тым, што яе трэба падтрымліваць. Таму што мы бачылі, што існуе адваротны дэфіцыт у беларускім грамадстве, дэфіцыт самакіравання, людзям яго не хапае. А кітайскі шлях, ён усё ж такі пра адваротнае, пра тое, што усе рашэнні прымаюцца на ўзроўні кампартыі, якая там будзе прызначаць нават кіраўніка там вашага лакальнага, не ведаю, савету, як у Беларусі, ў прынцыпе. І калі ён кажа пра кітайскі шлях, гэта у палітыцы. Гэта адмова ад выбараў. Першую чаргу. Ён пра гэта казаў, што нам трэба было, як Кітай, не пакідаць прэзідэнцкія выбары гэтаму народцу. Так? Ён так казаў, што трэба было, каб ВНС абіраў прэзідэнта, гэта кітайскі шлях. Калектыўнае выбранне номенклатуры кіраўніка дзяржавы. Я не бачу, зноў-такі, акрамя вельмі ярых, як магчыма, там 10-15% людзей, якія былі б зацікаўлены ў дэмантажы нават фейкавых дэмакратычных інстытутаў у Беларусі, таму што аднойчы фейкавыя інстытуты могуць стаць сапраўднымі, а калі ты іх выкідваеш Канстытуцыі, гэта азначае, што ты проста дэкларуеш тое, што народ тебе не патрэбны для кіравання народам. Я ўпэўнены хутчэй, што гэта не папулярнае пункт гледжання ў Беларусі. Не папулярнае пункт гледжання, але ты ўсё ж такі верыш і думаеш, атрымліваецца так, што беларусы, калі раптам Лукашенко бы пайшоў гэтым самым кітайскім шляхам, так, у палітыцы, няма выбараў, так, у Беларусі ўсё, ты думаеш, што ўсё ж такі беларусы бы выйшлі зноў? Не, просто з-за гэтых рэформаў, такіх падобных рэформаў, я не думаю, што нехта б выйшаў на вуліцу, рызыкі застаюцца вельмі вялікімі, але пазбаўленне сябе электаральнай легітымнасці гэта не жарты ў тым сэнсе, што калі адбываецца наступны крызіс, ужо няма магчымасці здымаць гэты пар, так, здымаць гэтае напружанне праз аб'яўленне нейкіх новых выбараў, тому што выбараў няма, так, не мае магчымасці сказаць, што за гэта прагаласавала большасць, а не прагаласавала, бо ўсе ведаюць, што выбараў не было. І таму, як у Савецкім Саюзе, весь негатыў аўтаматычна вешаецца на кіроўчую эліту, на партыю, у тым выпадку, у гэтым выпадку на лукашэнкаўцаў быў бы, і гэта падвышае ўразлівасць сістэмы і у часы транзіту, таму што няма такога спакойнага легітымнага механізму да транзіту, так, і з пункту гледжання іншых непалітычных крызісаў, эканамічных, вайсковых і так далей, крызісаў, якія проста выбары служаць як такі своеасаблівы канал для супакаення грамадства, тому што грамадства можа выказаць сваё незадаволенне так і супакоіцца, нават калі выбары
трошки падробная частка грамадства будзе верыць, што яны былі сапраўдны, мы прагаласавалі, але не перамаглі. Так, альбо ну а што мы можам зрабіць, вось былі выбары, яны ўсё фальсіфікуюць. Калі выбараў нават няма, абвінавачванні будуць накоплівацца і фокусавацца на цэнтральнай уладзе. І таму менавіта таму дыктатуры амаль па ўсяму свету праводзяць выбары, каб мець хаця б фейкавы, але інструмент для падману грамадства. Так што гэта ўсё адбываецца як бы з вашага дазволу, і калі вы супраць, вы ў меншасці. А вы сказаць, што вы супраць, вы ў меншасці ў сітуацыі, калі выбараў няма, будзе ўжо немагчыма. Я не кажу, што гэта адразу абрыне рэжым. У нас ёсць абсалютныя манархіі ў свеце, якія існуюць увогуле без ніякіх працэдураў. Але гэта проста адна з апор, на якую ён не зможа, адна з апірыш, так, якой не зможа апірацца ці там панадзеяцца, спадзявацца ў сітуацыі наступнага крызісу. Мне цікава, улічваючы сітуацыю ў свеце, сітуацыю ў Беларусі, палітвязні, людзей да гэтага часу саджаюць там па палітычных матывах, так нават за 20-й год, гэта не спыняецца ўжо шмат гадоў. Улічваючы ўсё, што адбываецца, ці ёсць нешта такое, што вывела б беларусаў сёння на вуліцу? То бок, з аднаго боку, ёсць пужаныя, і ёсць няпужаныя, тыя, якім там 5 гадоў таму было яшчэ там 15 гадоў, умоўна кажучы, сёння ім 20. Трэба сукупнасць фактараў, зараз з якіх зараз амаль нічога няма. Гэта альбо востры эканамічны крызіс з нейкім адчуваннем, што цэнтральная ўлада аслабла, ці праз яе ўласную лібералізацыю, ну, яна там прыйшла некую лібералізацыю, тады людзі ведаюць, што ага, зараз можна нашу незадаволенасць больш бяспечна выказваць. Ці калі гэты эканамічны крызіс сутыкаецца з нестабільнасцю цэнтральнай улады па іншых прычынах, напрыклад, смерць Лукашэнкі. Ну вось, калі мы бачым нейкі хаос наверсе, ці упэўненасць неўпэўненасць масавага беларуса ў тым, што улада кансалідавана і будзе рэпрэсаваць яго гэтак жа, як у 2021 годзе. І на гэта накладваецца некая вострая незадаволенасць. Вось гэтая камбінацыя можа прывесці да пратэстаў. Зараз у нас няма ні аднаго, ні другога. Вострай эканамічнай незадаволенасці няма, гэта паказваюць усе незалежныя даследаванні. Беларускія там заробкі растуць нават хутчэй, чым яны павінны расці з эканамічна асэнсаваных, там, так мовіць, прычынаў. І растуць хутчэй, чым як па-беларуску будзе вытворчасць працы, напэўна, производительнасць труда, так? І з іншага боку, улада ўсё ж такі даволі кансалідавана сёння, і пакуль Лукашенко не ўвайшоў альбо ў лібералізацыю, альбо ў некантраляваны транзіт, прычын думаць, што не будзе рэпрэсіі за выхад, у беларусаў няма. Рацыянальныя паводзіны ў такіх выпадках індывідуальна для кожнага чалавека, калі ён не задаволены, альбо цярпець, альбо з'язджаць. І мы не можам чакаць калектыўнага пераходу да іррацыянальных выбараў. Так? Усё ж такі зараз выйти на плошчу — гэта іррацыянальны выбар. Як казаў, мне здаецца, Зміцер Дашкевіч, параўноўваючы беларускую сітуацыю, напэўна, 21 года з 43-м годам пад акупацыяй. Так? Ну, выходзіць на Гітлерштраса у 43-м годзе ў цэнтру Мінска — гэта іррацыянальныя паводзіны. Так? І чакаць, што большасць беларусаў ці шмат беларусаў адначасова вырашыць гэта зрабіць, ну, стымул мусіць быць вельмі моцным. І нават цяжка ўявіць, што за стымул. Дзякую вам вялікі. Я нагадаю, што сёння у нас у гасцях быў палітычны аглядальнік Артём Шэбман. Мы размаўлялі пра кітайскі шлях Лукашэнкі, пра ўнутраную сітуацыю ў Беларусі. Таксама я Марыя Вайтовіч, заставайцеся з намі, будзе яшчэ шмат цікавых эфіраў. Дзякуй. Дзякуй.